Заплакав перед тобою мужчина, а ще мужчини ж не плачуть, а ще Вони ж впливають на свою дитину, що їхня дитина все це бачить, і вона все це може копіювати. Ну, гэта немагчымасць зрабіць, просто немагчыма. А ён вот просто пісаў такое, яна мне там з нагі ў грудзі прыпісала. тому що вона мастачка добре малює, не верьте їй. Прывітанне, я Сергей, Привіт, я Іра. і гэта падкаст Рака-Макафо. Сказав, що ти не можеш вплинути на чужу дитину, на неї можуть вплинути тільки її батьки. Ну, я б тут ще сказала не просто вплинути на дитину, а будь для дитини цією рольовою моделлю. Бо дитина ж дивиться не тільки на те, що ти їй кажеш, а на те, що ти робиш. І якщо, наприклад, мама там каже, там, не матюкайся, а потім з батьком говорять тільки матом, то дитина якби не слухає, що там мама каже, а робить те, що мама робить. І у мене є історії з мого оточення, де начебто дуже така нормальна сім'я, всі такі презентабельні, в місті вважають як таку прям образцово-показательну сім'ю, і він такий молодець, і заробляє гроші, і все. Але там такий рівень психологічного насильства був після того, як в них народилась дитина, що я думала, що його дружина в вікно вийде. Зараз у них начебто все налагодилось, але все одно я бачу ці всі нюансики, і на жаль, ні вона, ні він не розуміють, що вони ж впливають на свою дитину, що їхня дитина все це бачить, і вона все це може копіювати. І вона потім понесе це все до себе. І так само, наприклад, як це зі сторони чоловіків негативна поведінка, так само зі сторони жінок. У мене були там подруги, які розказували, це мене дуже бісило, і прям я вважаю, що це якась така огидна фраза, типу, от вийшла заміж там вона за когось і зробила з нього чоловіка. Що дивись, яким вона його взяла, і яким вона його зробила. От він став там добитчик і вся оця фігня. І я така сиділа ще тоді і думала, ти не кішку взяла і не собаку. І то до собаки і до кішки я б навіть до своєї собаки таких би слів не вживала. Ти говориш про людину, про свого партнера, про особистість, врешті-решт, про людину, яку ти умовно маєш любити, бо ти вийшла за нього заміж. І ти розказуєш, що зробила з нього. І от таке ставлення, такі фрази, вони ж теж саме формують нове покоління жінок, які також будуть думати, що треба взяти і з когось щось зробити, а не просто зробити нормальне щось із себе, а потім знайти собі партнера, який тобі буде окей. Іра, Да, гэта стартап. Гэтая пані акселератарка. Знайшла, падняла стартап і пасля зробіць екзіт і заробіць грошы. Ні, на Я з самом цією пані більше не спілкуюсь, як ти розумієш, чого. я ось просто думаю, це ж жахливо, тому що таким же чином оправдується і гвалт. Да. Це він зараз мене б'є, а потім він зміниться. Мгм. Вірогодно, мені треба бути кришечку лепший, каб він лепш до мене ставився і змінився. Проблема не у ім, гэта ж наші стосунки. Ми над ними працюємо разом. І що ось там на початку там стосунків там десь кришечку там піхав, покалачував, зато ж ось замуж пропонував, замуж треба вийти обов'язково, бо як це уже 3 замужем, що ж це таке? Можна я спитаю на дві речі? Бо для мяне гэта... Я заўсёды, калі са сваёй жонкай размаўляю, і там мы размаўляем пра, не пра сябе, канешне, пра іншых людзей, это ж нармальна размаўляць пра іншых людзей, трошку пляткарыць. Я кажу, для мяне быў бы гэта стоп. Як толькі там чалавек бы мяне ударыў, всё, я больш бы не будаваў ніякай будучыні з гэтым чалавекам. Просто патлумач мне, чаму, калі цябе там твой партнер ці партнерка б'е, гэта не становіцца перашкодай, якую немагчыма пераадолець. Я б хацеў просто пачуць, магчыма, ваш погляд, не ваш асабісты погляд, а з якім вы сутыкаліся, чаму ўсё ж такі гэты фізічны гвалт, які робіць мужчына ў дачыненні да жанчыны, не становіцца той непераадольнай перашкодай, пасля якой нават так званае ганаровае званне быць замужам
працуе? Я магу распавесці з пункту гледжання. Я была ў дужа складаных аб'юзіўных стасунках, дзе ў дачыненні да мяне прычыняўся гвалт, як ментальны, так і фізічны. Таму я нават па сваіх вось адчуваннях на той перыяд магу распавесці. Гвалт не ўзнікае з першага разу, там, з першага знаёмства, ці з першых спатканняў, ніколі. Гвалт, ён з'яўляўся ў нашых стасунках паступова, і я бы сказала, што вельмі павольна, што ты нават асабліва першыя чырвоныя сцяжочкі, калі ты з імі раней не сутыкаўся, ты іх Мгм. ніколі не распазнаеш. Нават калі ты чытаеш шмат артыкулаў, я ўжо потым, шчыра скажу, калі я ўжо чытала, што такое там аб'юзіўныя стасункі, хто такія аб'юзары, як гэта працуе, адкуль з'явіўся гэты тэрмін, я проста глядзела, што ён па метадычцы ішоў. Але на момант, калі я была ў стасунках, М. ты не адчуваеш гэтага. І калі б мне паказалі этую метадычку, я б сказала: не, у нас не так, у нас па-іншаму. І гвалт, ён паступова нарастае. Плюс гвалт, як правіла, заўсёды суправаджаецца нейкім яшчэ псіхалагічным і ментальным гвалтам. Вельмі часта людзі газлайцяць проста. Яны, быццам бы ты сама вінаватая ў тым, Мгм. што ён цябе, напрыклад, піхнуў. Мгм. І фактычна ж ён цябе піхнуў, у сцяну ты ўляцела, стукнулася сама. М. І вообще піхнуў ён цябе так-то за справу, таму што ты яго раззлавала. І ты проста гэта вось зараз, напрыклад, вось у тых стасунках, у якіх я ёсць зараз, каб, напрыклад, мой муж падняў на мяне руку, я б яму сказала: вон дверь, вон нахуй. Всё. Таму што проста стасункі з самага пачатка былі не такімі, як калі ты... Таму што гвалтаўнікі, гэта ж таксама людзі ўсё ж такі з псіхалагічнымі пэўнымі хваробамі, гэта не пра здароўе. Калі табе хочацца прычыняць іншым гвалт, это ніколі не пра здароўе. І яны таксама вельмі часта дзейнічаюць па вельмі падобным схемам, таму што гэта ўсё псіхалагічныя разлады. І это ў тым ліку... гэты момант, мне падаецца, нават такога типа падчынення іншага чалавека псіхалагічна. Ты проста, я вось праўда кажу, я зразумела, што мяне гвалцілі, і я зразумела, што ў нашых стасунках быў і сексуалізаваны гвалт толькі праз гады 2 пасля таго, як я пачала працаваць з псіхалагіняй. І я, напрыклад, зразумела для сябе, напрыклад, чаму я зараз, на той момант, калі я была, чаму вось я не магу там расслабіцца там падчас там сексу нармальна. Таму што это ўсё вот сядзела яшчэ адтуль, але на той момант ты проста гэтага не разумееш. Не разумееш, што вот это ненармальна. Таму это вось такая вельмі тонкі момант, што... Прынамсі, калі стасункі ад самага пачатку здаровыя, калі там ты сябе паважаеш, ён цябе паважае, гэта ўсё адчуваецца, то, канешне, калі ў такіх стасунках на цябе там хтосьці падыме руку, ты такі, што? Вон, пашоў. Але калі гэта стасункі, напрыклад, там з аб'юзерам, то яны пачынаюцца па-іншаму. І, безумоўна, ёсць чырвоныя сцяжочкі, якіх варта там прыслухоўвацца і спыняцца на самым пачатку, але проста ў моманце, калі да цябе прычыняюць ужо прям гвалт, ты ўжо ў такім вакууме, ты ўжо ў такім стане, што ты проста не можаш нават зразумець і самой сабе, верагодна, дзесьці прызнацца, што гэта ненармальна, што так не мусіць быць, бо ты быццам бы проста не разумееш, што адбываецца. Вось... Таму што ў мяне таксама было такое пытанне, а чаму дзяўчыны проста не сыходзяць? А потым я зразумела. Вот чого, да? Да. Да, це як жаба, знаєш, коли жабу кидають не в кипяток, а варять поступово, і вона привикає до підйому температури і потім зварюється. У мене не було дуже великого, якогось такого дуже жорсткого досвіду там насилля, але психологічне насилля було. І от я теж зараз думаю, чому я тоді це дозволяла. Тому що я тоді була молода, дурна і не розуміла ще себе із дуже-дуже-дуже нестабільною самооцінкою. І мені здавалося, що він же ж такий, ой-ой-ой, це щось в мені, да?
це щось мені, я маю, типа, якось йому там підкорятися. І те, що Ліза сказала, да, це про владу і про контроль. Типу, кожен насильник, той аб'юзер, він хоче мати владу над іншою людиною. І от хочу принагідно сказати дякую нашій експертці, яка нам допомогла підготуватись до цього випуску, яка працює в організації «Жіночі перспективи», це Марта Чумайло. І я от вчора дивилась її вебінар, там, де вона розказувала про це коло насильства. Я про нього читала вже в книжці Володимира Станчишина, це український психолог, я також дам на неї, мабуть, посилання десь внизу. І там оце от коло насильства дуже добре показано, що якби насильство було постійним, да, безперервним, то людина з нього, ну, рано чи пізно вона б зрозуміла, що, блін, це не ок, треба виходити. Але оскільки є оцей маленький елемент, який називається медовий місяць, коли начебто аб'юзер заспокоюється, починає вибачатися, приносить квіти, казати ой-ой-ой, я так більше не буду, все буде хорошо, ми ж з тобою, так все починалось, які у нас були стосунки, давай їх врятуємо. І, відповідно, тому це коло і ходить постійно раз, другий, третій, бо після кожного такого випадку, коли вчиняється насильство, є потім оцей період медового місяця, і людина, над якою вчинило насильство, думає, ну, блін, да, це останній, мабуть, раз, він виправиться, і ніхто в результаті не виправляється, і того ми всі приходимо до того, що там треба людину, знаєте, як витягувати прямо звідти. Бо от також вона в цьому ролику сказала, в цьому вебінарі, що так і формується оцей синдром набутої безпорадності, коли людина розуміє, що вона раз, другий, третій пробувала, не вийшло в неї вийти з цього зачарованого кола, і вона перестає просто пробувати. І тоді з'являються ці фразочки, ну, мабуть, їй подобається, раз вона від нього не йде. Да вона від нього не йде, бо вона вже 10 разів попробувала, в неї не вийшло, і вона вже перестає пробувати, бо її психіка вже просто відмовляється, вірить в те, що з цієї ситуації вихід можливий. І тут уже треба, щоб включався хтось з боку, який би показував їй, да, оцей шлях, що ні, це все-таки можливо, там, чи соціальні служби, чи громадські організації, чи родичі, чи друзі, чи я не знаю хто. Поліція в тому числі, якщо вона адекватно може діяти в цій ситуації. Да, гэта сапраўды так, таму што яна вот у мяне адносна недоўгія гэтыя былі стасункі, там дзесьці агулам 2 гады, але мы разыходзіліся, можа, разоў 6 за гэты час. Ну, вось это арэлі эмацыйныя, і яно ж вось і яшчэ фільмы. Я бы палову фільмаў забараніла, дзе вось паказваюць вось гэтыя эмацыйныя арэлі, як штосьці романтызаванае. Это не романтызаванае, это гвалт, таму што, да, там сварка, гвалт, всё, разыходзімся. Потым ён там з кветкамі на каленях плача, ты самае найлепшае. А як тут, ну, заплакаў перад табой мужчына, а ще мужчыны ж не плачуць, яшчэ плюс стэрэатыпчык, да, да нашага грамадства. Ну, калі ён заплакаў, то дакладна ж кахае, трэба прабачыць. Далей-то ён дакладна зменіцца. Ну, не можаш такога быць. Всё, і потым зноўку так вот паступова, і ты зноўку на пікі, дзе ўжо там ляціш дзесьці там у сцяну, ці яшчэ што-небудзь з тобой. Ну, і можна нават разысціся там на месяц, але потым усё роўна. І я потым просто сидела і думала, адкуль у мяне вось такая манера паводзінаў, таму што у мяне ў сям'і такога не было ніколі. У мяне супердэмакратычная сям'я. У нас у дзяцей, нават калі нам там было 4-5 годзікаў, пыталі, якога колеру машыну набыць. Бо ў марках мы не разбіраліся, ну, каб хоць дзесьці мы прымалі рашэнне, пыталі, якога колеру набыць машыну. Ніколі не было такога вось у сям'і. І я просто такая думаю, а не романтычныя гэтыя камедыі, якія я з дзяцінства глядзела, дзе вось гэта таксама, дарэчы, романтызуецца. Што вось стасункі, яны не мусяць быць сумнымі, яны мусяць быць эмацыйна напоўненымі. Сумныя стасункі, лепшыя стасункі, я вам вось так скажу. Калі нету вот этой эмацыйнай напоўненасці, ўсё нормально, адэкватна, і вы праз рот можете просто дамаўляцца. Я згоден. Мені нічого додати, так що
Але часам мужчыны не чуюць, ім трэба проста 2 разы паўтарыць. Вот. І не трэба моцна турбавацца на гэты конт. Проста не чуе чалавек. Ён там паляцеў на неба пасля І жанчыны не чуюць. Мы ўсе людзі. Нам бывае, трэба вельмі шмат разоў паўтарыць. Я коли не хочу чути, я і з третього разу не почую. Я хацеў бы, Ліза, папрасіць цябе прыклад такіх камедзій пасля. Мы, магчыма, дадзім гэта да допісу. Але ў мяне тут, калі ты сказала пра тое, што можаш сказаць свайму таму мужу, вунь там дзверы, і можаш сысці, у мяне чамусьці нейкі стандапны тупы жарцік у галаве радзіўся. Баіцца, значыць, любіць. Блин, так вот, ну это ж вот так само, да? Вот всё адтуль цягнецца. Да. В дзяцінстве ж таксама так казалі. Ну, Да. Вот. Да. Але вельмі трапна ты ўсё так абгрунтавала. Дзякуй, што даслухалі дасюль. Мы маем магчымасць рабіць гэты падкаст толькі дзякуючы сілам абароны Ўкраіны. Сёння сілы абароны Ўкраіны змагаюцца з абсалютным злом, і мы маем іх падтрымаць не толькі словам, але і еўрам. Закіньце сваю філіжанку кавы на фонд «Повернись жывым». Яны вельмі эфектыўна працуюць з вайсковымі патрэбамі, у тым ліку і ў тых падраздзяленнях, дзе служыць беларусы. Так вы падтрымаеце і беларускае змаганне за свабоду. Спасылка на збор у апісанні. Давайте ще поговоримо в іншу сторону. Може, насилля щодо чоловіків, воно ж теж є? Щоб ми не говорили тільки про жінок, а трошки розкрили більше. Мені здається, що, оскільки чоловіки фізично і анатомічно сильніші за більшість жінок, давайте так, не за всіх, але за більшість жінок, то тут, мабуть, насилля по відношенню до чоловіків, воно більше якесь психологічне і економічне може бути, я так думаю. А што ти розумієш економічно, під економічним ніяким гвалтом? Наприклад, якщо чоловік втратив роботу, а жінка працює, або жінка більше заробляє і вона цим маніпулює, або жінка з чоловіком розведені, наприклад, і дитина живе з нею, і жінка там вимагає якихось грошей додаткових, щоб давати можливість бачитись з дитиною там або ще щось. Я так це розумію. Я, звісно, не претендую на звання експертки, бо може там хтось в коментарях напише, що це все бред сивої кобили. Але мені здається, що і такі випадки є. Просто що, оскільки жінки не можуть вчиняти фізичне насильство, але коли вони хочуть вчиняти хоч якесь насильство, то, скоріш за все, вони вдаються до таких психологічних прийомчиків. Можна я скажу? Я просто думаю, що ситуації бувають зовсім різні, і, безумовно, гвалт у бок жанчын, його, мені подається, більш, чим мужчин. Але, наприклад, ось я просто про що успомнила, калі вы жылі ў вёсцы альбо не ў вялікім там горадзе, то 100% была такая сітуацыя, калі мужчына напіўся, а жанчына яго за гэта калоціць. Вось мне падаецца, гэта прям таксама дастаткова такая стандартная сітуацыя, і я вось зараз думаю, это ж таксама пра гвалт. З іншага боку, можа, ён таму і п'е. А можа, яна яго хоча выратаваць, ён быў у такім стане, што не можа ані бэ, ані мэ сказаць, яна бух-бух-бух, ён сказаў, жывы, значыцца, хай спіць. Мне яшчэ просто падаецца, што на мужчыну вельмі... Это таксама, это ж сексісцкія фактычна установкі, якія мужчыны цягам часу самі сабе прыдумалі, і яны цяпер на іх дуже давяць у фармаце. Я вельмі шмат сустракаю, напрыклад, відэа, што там вот, дзе там мужчыны распавядаюць, як важна сваім там жанчынам дарыць нейкія там дарагія, напрыклад, падарункі. Альбо типа жартаўныя відэа, што мужчына едзе там з жанчынай, і ён набыў ёй там Dyson, а потым едзе там мужчына, які адзін, і ён едзе там з PlayStation 5. Што вось у мужчын у саміх ствараецца ўражанне, што яны быццам бы мусяць прям дуже моцна турбавацца фінансава там пра жанчыну у гэтым плане. І мне падаецца, што это дуже моцна давіць таксама
на галаву мужчынам, і мне як бы з аднаго боку хочацца падтрымаць і апраўдаць, а з іншага боку, ну вы ж самі стварылі такія ўстаноўкі ў гэтым сексісцкім грамадстве цягам шматлікіх стагоддзяў. Давайте мяняць іх. Таму што мяне, напрыклад, гэтыя відосы крышачку так чапляюць, таму што, напрыклад, я свайму мужу купіла PlayStation, і я сама купіла сабе Dyson. Ведаеце? Лиза, Dyson дорогие. Такі PlayStation не танная. Я же працую. Мне 3 працы заўсёды мінімум. Жанчына Сергей. могу собі дазволіць, і грамадство мяняецца. Сергій, що ти нам скажеш? Дали тобі на голову те, що Ліза купила своєму чоловіку PlayStation і Dyson собі? Мне не, потому что Dyson дорогая вещь. А А PlayStation PlayStation? я не гуляю. Як повезло твоїй дружині? Да, ёй вельмі пашчасціла. Я ўсё ем, не гуляю PlayStation і, як это, удобны в быце чалавек. Сам себе не похвалиш? Да, ніхто мяне не пахваліць. Але все ж таки змагацца з такімі стэрэатыпамі, што там, умоўна кажучы, мужчына мае там зрабіць нейкі падарунак, прынесці кветкі, это цяжка, бо часта такія стэрэатыпы падтрымліваюць і партнеркі. Ну, правда, ты мне не дарыш цветы там ці... І з гэтым змагаешся толькі тым, што ты просто не дарыш кветкі, калі вот чалавек гэта чакае, просто так это робіш і все. А іншая рэч, пра фізічны гвалт у дачыненні да мужчынаў і дачыненні да жанчынаў. На жаль, ад фізічнага гвалта вельмі цяжка пасля адысці бывае. І прыклад з забойствам Лізы ў Варшаве, гэта прыклад, калі ад псіхалагічнага гвалта ці эканамічнага гвалта, мужчына неяк перажыве, правда. Можна схадзіць да псіхолага. Паганы гвалт, я згодзін. Яго не мае быць. Але ўсё ж такі я б не параўноўваў гэта з фізічным гвалтам, бо фізічныя наступствы ад фізічнага гвалта яны зусім іншыя і часам не зваротныя. Пра фізічны гвалт я толькі ўзгадаў адну такую непрыемную гісторыю. Магчыма, мы гэта пасля выражам пры монтажы. Ён пісаў, што гэта ягоная партнерка яму з нагі вмазала ў грудзі. Я яго бачыў асабіста, гэта немагчымасць зрабіць, просто немагчыма. А ён просто пісаў такое, яна мне там з нагі ў грудзі выпісала. Це ту історію, яку ти мені скидував? Да. Нават мужики такое могуць напісаць. Да, я калі насамрэч таксама чытала гэту гісторыю з двух бокоў, і я калі чытала гэтую гісторыю з боку мужчыны, я насамрэч успомніла, што калі я выходзіла са стасункаў з аб'юзерам ужо канчаткова, я таксама, у мяне тады быў невялікі блог у Instagram, там на сваю там некую аўдыторыю чыста, не было яшчэ Лізы Ветравай, як зараз, умоўна, блогеркі. Тады ў мяне там, можа, было 500-600 там сваіх нейкіх проста добрых знаёмых. Вось просто такі быў свая старонка. І я там таксама падзялілася, што, там штосьці мне дуже складана, быў такі вось эмацыйны, без імёнаў, просто як бы з такімі, просто для сябе вось напісала умоўна пост, каб што я сутыкнулася там з тым, што там на мяне руку падымалі, я не ведаю, як з гэтым рабіць. І, карацей, ён панапісваў усім у нашым агульным знаёмым, што я хлушу, а што калі раптам я буду там дасылаць фотаздымкі, напрыклад, там сінякоў ці яшчэ чаго-небудзь, то это таму, што яна мастачка добра малюе, не верце ёй. І вось я проста калі чытала, мне чамусьці дуже ўспомнілася гэтая сітуацыя таксама, што вось это яна сама, яна мяне правакавала. На тое, каб там, таму што вот яна так себе паводзіла, там як непрыстойная жанчына, скажем так. Таму, да, мужчыны таксама так робяць. А я яшчэ ведаю, што хацела дадаць вось пра фізічны і псіхалагічны гвалт. Так як сутыкалася з адным і з другім, у мяне была дуже трэшовая гісторыя, мне было гадоў 14-15, я ехала ў тэхніку ў Менск. І насупраць мяне там ж такія вось сядушкі, дзе людзі насупраць адзін аднаго, у 2 ряды. І вось у суседнім
раду сядзеў мужчына дарослы, не ведаю, на той момант, можа, гадоў 60, ему там было 50, не ведаю. Ну, дарослы мужчына. Я ехала, ну, просто ў Менск. Было лета, я там была ў цішоткі, там штанах нейкіх. У зялёнай цішоткі я была ў кропінку і ў ружовых штанах. Я дуже добра памятаю гэты дзень. І ён на мяне, ну, назовем прыгожа, мастурбаваў, Ой, да? бля. У цягніку, дзе былі людзі. Мне было 14. Я першы раз у жыцці пабачыла мужчынскі полавы орган тады. Ну, я дагэтуль не бачыла, як гэта ўсё выглядае. Гэта і ніхто з людзей, якія сядзелі побач, нічога не зрабілі. І вот я тады ехала амаль гадзіну, і я думала, я просто, па-першае, это жах неймаверны. Па-другое, ты не разумееш, ці гэта з табой штосьці не так. Ну, чаму ніхто не рэагуе? Ну, што мне рабіць? Бо я так разгубілася, я прям не разумела, што мне рабіць. Ну, потым па выніку я сышла ў іншы вагон, і як жа мне было страшна выходзіць агулам з цягніка і ісці кудысьці, бо мне трэба было там дайсці да кропкі. І я бы насамрэч сказала верагодна, што гэтая сітуацыя, хаця там, ну, як фізічнага гвалту надо мной не было, але яна так моцна адбілася ў мяне ў галаве, што, напрыклад, свае стасункі там вот аб'юзіўнага характару я адпрацавала з псіхолагам, з псіхалагіняй. Гэта прям... Вось я прям памятаю эту карцінку і не ведаю, як пазбавіцца ад гэтага адчування бездапаможнасці, што ўсім навокал на цябе ўсё роўна. І ты сидзіш, ты просто не разумееш, это со мной штосьці не так, это з людзьмі штосьці не так, это сюр, гэта фільм, гэта што. Таму гэта, ну, это просто жахлівы свет, у якім атрымліваецца вот ёсць такое частка, кавалак з нашага свету, які дуже жахлівы. І я просто вось яшчэ аб чым падумала. Мы зараз тут разважаем, што гвалт і ў дачыненні да жанчын, і учыненні да мужчын таксама псіхалагічны, эканамічны гвалт, маніпуляцыі розныя з боку, як са стараны і жанчыны, мужчын у стасунках. І фактычна ж гэта ўсё мы напрацавалі цягам вось гэтага доўгага сексісцкага перыяду. І мы зараз у такой кропцы, вось дзе трэба паглядзець і сказаць: «Воу, нам трэба неяк з гэтым разбірацца і змяняць». Бо, верагодна, у гэтым бонус таго, што мы людзі, мы можам аналізаваць, мы можам прызнаваць свае памылкі. Свае памылкі не менавіта як адной асобы, а вось як віда, як нашай папуляцыі вялікай, што гэта неправільна тое, што мы рабілі ў мінулым, там, стаўленне да жанчын. І зараз мы пачынаем пра гэта разважаць, і мне вельмі актыўна разважаць апошнія 2 стагоддзі. І мне падаецца, што гэта дуже моцны буст і крок наперад, які нам у будучыні, хочацца верыць, вельмі дапаможа. Я таксама спадзяюся, што ўрэшце рэшт мы будзем адзін аднаго ўспрымаць як чалавек чалавека. Дуже просимо всіх підписуватися на нас, поширювати, де можете, якщо можете, коментувати, висловлювати свої думки. І в цьому епізоді я знаю, що там просить людей поділитися якимись своїми особистими історіями, це не дуже, ну, може комусь зручно, але все-таки розказати, як ви думаєте, як ми можемо якимись маленькими кроками міняти цю ситуацію, можливо, з вашого особистого життя, чи як ви працюєте зі своїми дітьми, чи зі своїми там людьми навколо вас, це було б цікаво, і я думаю, що це б надихнуло всіх інших теж рухатися в якусь таку більш адекватну, цивілізовану сторону в питанні протидії домашньому насильству, та й взагалі будь-якому насильству, не тільки дома, а й де завгодно. Дякую, што праслухалі ўвесь выпуск. Закіньце, калі ласка, сваю філіжанку каву на фонд «Повернись живим». Спасылка в описании.